гэта прэміум выдання Белсат Мюзік Лайв. Топавыя беларускія гурты граюць у нашай студыі ў жывую ў прысутнасці гледачоў. Яшчэ болей песень, болей эмоцыяў і розыгрыш прыза пры канцы. Сёння ў нашай студыі выступіць гурт «Релікт». Мінулы год для «Релікту» быў досыць насычаны. Музыкі запісалі акустычны «The Best», выдалі новы сингл, далі багата канцэртаў у Беларусі і за межамі, а іх кліп на песню «Дробненькі дожджык» стаў найлепшым на партале «Тузін.фм» у тым сезоне. Новы год музыкі пачалі запісу новага альбома, ўжо 6-га па ліку. Некаторыя песні з яго вы пачуеце сёння тут упершыню. Гэта будзе некалькі прэм'ераў, ну і вядома не абыдзецца без вядомых усім песен з мінулых альбомаў. З музыкамі пагутарыць Міра Шульц, запрашаю яе сюды. Прывітанне, Сярожа, вітаю вас усіх. Я бясконца паважаю гурт «Релікт» за вернасць абранаму шляху і за тую музыку, якую яны робяць. Ну што, самы час паклікаць музыкаў на пляцоўку. Запрашаем!
Як сёння сябе адчуваеце ў нас у студыі ў такім фармаце? Слухай, ведаеш, зайгралі ўпершыню гэтую песню, гэта заўжды выпрабаванне ўвогуле, таму хвалюемся, працуем нібыта на выступе. Дзякую вам, што прыйшлі! Класна! Паколькі вы пачалі з прэм'еры, давайце пагаворым пра ваш новы альбом, што ён з сябе будзе ўяўляць. Ва-ва-ва, новы альбом, як заўжды кажуць усе музыкі, вось гэты альбом самы лепшы. Чаму гэта, на наш погляд, самы круты альбом? Таму што мы ўжо, як музыкі, ну, адчуваем, што нешта можам. Звычайна, калі ты пытаеш у музыкі, ну, як? Ай, абы што, я перапісаў бы мне, ай. Ну, вось зараз нешта не хочацца нічога перапісаваць. Хлопца, вы што скажаце? Ну, шчыра кажучы, у гэтым альбоме мы спрабуем зноў і зноў будаваць мост паміж мінулым і сучасным, таму што ў гэтым альбоме мы выкарыстоўваем амаль 100% матэрыял беларускіх народных песень. Гэта вельмі адказна. Але мы спадзяемся, што наша музыка, яна будзе яшчэ адным нагадваннем для нас усіх беларусаў, што нас ёсць свая культура. Я думаю, што гэты альбом, гэта будзе ў музычным плане самая асэнсаваная наша праца. Гэта будзе тая музыка, якую нам самім хацелася бы слухаць, але мы яе ніколі не маглі знайсці ў свеце. Дзіма, дадаш нешта да нас? Падыграйце. Тады прапаную працягнуць нашу размову праз песню. Давайце зараз выканаем наступную кампазіцыю. Называецца песня «Татачка» пра тое, як маленькае дзіцё прыйшло да свайго бацькі і распавяло, што вось нейкі цікавы сон мне прысніўся. Патлумач, калі ласка, што ён значыць. Oh.
Дарэчы, вось акурат пад песню «Татачка» хачу сказаць, я думаю, што ўсе гэта ведаюць, але што і Уладзь, і Алесь акурат сталі татачкамі не так даўно. Хлопцы, як вам у гэтай ролі? Я вельмі добра, мне вельмі падабаецца. Сын, у мяне ёсць сын, яго зовуць Францішак, яго вельмі люблю. І мы разам добра бавім час, гуляемся, усміхаемся, смяемся, гуляем па вуліцы, поўзаем па хаце, карацей. Жыццё яшчэ больш насычанае, чым з гуртом. Ну, а што датычыцца мяне, калі хто ведае мяне вельмі доўга, шмат часу, то можна смела адказаць, што той чалавек, якога ведалі до нараджэння дачкі, і той чалавек, які ёсць зараз, гэта абсалютна два розных чалавекі, таму прыемна пазнаёміцца. Калі будзеце слухаць нашу музыку, абавязкова памятайце пра гэта, што людзі ўжо іншыя. Гурт «Рэлікт» ніколі не будзе тым гуртом, які быў раней. Дарэчы, калі мы абмяркоўвалі трэк-ліст да сённяшняй праграмы, вы на адрэс адмовіліся граць песні з вашых першых альбомаў. Так. Чаму? Вы іх саромеецеся? Як ведаеце, я сябрую з адным музыкам, яго зовуць Александр Старажук. Гэта бубнач гурта «Ляпіс Трубецкой». Я яго пытаю: «Александр Евгеньевич, калі ласка, скажыце, а чаму вы сышлі?» Ён мне пытае: «Саша, чаму верблюд вату не есці?» Я кажу: «Ну, не ведаю». Ён кажа: «Таму што не хоча». Гэта пройдзены этап? Гэта не пройдзены, ведаеш, но, ну, глядзі, мы гурт, які не атрымлівае зарплату за тое, што ён гурт. Але трэба ж нешта атрымліваць, правільна? Што можна атрымліваць? Радасці, шчасці, задавальнення. Вось тое, што робім мы зараз, гэта для нас радасці, шчасці, і эндарфіны, і дапаміны. А тое, што было раней, можа, праз 10 год зноў мы будзем задавальненням гэта выконваць, але зараз гэта, ну, даволі цяжка. Вова, у мяне да цябе пытанне. Чаму ты зараз не можаш спець «Сублімірую меня, когда тебе 16»? Я не адна, глядзі, тут ёсць таксама аматар гэтай песні. Ці можаш? Магу. Слухай, я, ведаш, люблю экспромты ў такім выпадку, магу папрасіць і заспяваць, таму падумай двойчы. Ну, няхай мінулае застанецца ў мінулым, а зараз, мне здаецца, у нас класная песня. Просто дай мне! Давайте паспрабуем высветліць, колькі ж вам год. Ад чаго вось мы лічым адлік гурта «Рэлікт»? Ад моманту існавання, то бок з 99-го года. Ці ўсё ж з моманту, калі выйшаў першы альбом, тады вам усяго 13, а не 20. Як вы самі лічыце? 20. Менш, выбачай, я не запытала у цябе, ці можна называць такія лічбы. Ну, бачыце, я іграю ў гурце «Рэлікт» 20 год. Давайте мы будзем лічыць, напэўна, ўсё ж такі, калі мы вось гэтым складам, які ёсць зараз. І які гэта быў год, дарэчы? З складам, калі вы ўсе ўжо з'явіліся. 10-й год? Там давайте, наступны год 10 год будзе. Давайте 10-й год. О, блін, так, давайте 10 год. 9. Не, чакай, а што рабіць з тым матэрыялам і ўвогуле з часам, гэта, які кажуць, выконвалі тыя песні? Прэ-рэлікт, ранейшы рэлікт. Вы вырашылі змяніць цалкам, можна так сказаць, канцэпцыю гурта, але назва засталася. Чаму? Ці не думалі змяніць? Думалі, але... Карацей, як я сказаў адзін чалавек, ну, а вас і так ніхто не ведае, і так ніхто не... Канешне, гэта зараз гучыць смешна, але та, там у 2000 якім годзе мы думаем, блін, ну вось, мы тут такія вядомыя... «Рэлікт», зменім назву на нейку невядомы гурт, і ўсё, нас ніхто не будзе ведаць. Думалі мы, ў якім там у годзе 2007. «Рэлікт 2.0». Но... А зараз я вам проста прапаную тады зайграць тую песню, з якой пачаўся той самы «Рэлікт», пра які мы зараз тут у парта гаворым. Давайте.
Хлопцы, ці звязана неяк тое, што вось ваш прыход да фольку і ўвогуле да беларускамоўнай творчасці, ці звязаны ён з пераездам у Менск, бо перыяды неяк так супадаюць акурат? Ведаеш, не. А ў першых двух альбомах былі песні на беларускай мове. Две песні было ў першым альбоме і две песні ў другім. Вось. Таму, і гэта было яшчэ да таго, як мы пераехалі ў Менск. Быў час, калі мы лічылі, што самае галоўнае, ну і дагэтуль, канешне, так лічым, проста крыху ў іншых прапорцыях, што самае галоўнае гэта арыгінальнасць. А як гэта можа, адкуль з'явіцца арыгінальнасць, калі ты спяваеш, ну, скажам, калі ты там, дзе ўжо ўсё спета. І гэта першае. А другое, ну, навошта там неяк толкацца лакцямі ў нейкіх там рускамоўных прасторах, калі вось тут ёсць сваё. Можна ў англамоўных паступацца. Ёсць сваё проста, ёсць свая мова, свая культура, свая прастора. Так адбылося, што мы першыню паехалі з гэтай праграмы на бардовскую восень, трапілі за межа першы раз, таму што, ну, хлопцы з Светлагорску, з Гомелю. Хто з Гомелю, дарэчы? Хто тут з Гомелю? Ніхто. Хто? З Светлагорску все. Дарэчы, калі паехалі, то толькі светлагорскія былі. І ты, калі ты трапіш за мяжу, ты заўжды задаешся такім пытаннем, чаму мы размаўляем на іншай мове, а не на сваёй. Распавядзіце, як вам было ў Мінску першыя вось гады, месяцы, калі вы прыехалі, ці цяжка было засвоіцца? Дзе працавалі, што рабілі? Ну, ведаеш, ёсць такое прадпрыемства, называецца скарбніца, якое шые народныя касцюмы там. Вось я там працаваў 2 гады. І вось, ведаеце, фоточкі ў вышыванках у мяне былі яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрімам. Сур'ёзна, не жартую. Я тады займаўся рознымі маркетынгавымі справамі і... Тады на іх сайт я прыдумаў, ну, зрабіць эмблему, ведаць, такі сімвал багач. Яшчэ гэта не было папулярна, а пасля ўжо, вось, і я так думаю, я ўжо давно гэта зрабіў, 10 год таму. Вось, так і жылі ў Менску, цікава было. Адразу народную культуру мяне закінула. Мяне таксама адразу кінула да беларускай культуры, таму што я трапіў працаваць на Інтэграл. Такі завод, вось. Ці праўда гэта беларуская культура? А якая яшчэ беларуская культура? Ну, паглядзіце, што ёсць, то ёсць. Вось, потым была праца ў метро. Вось, таму я таксама дакрануўся да культуры і... Сапраўднай народнай. Да, сапраўднай народнай культуры. Як у гурце з'явіліся вось і іншыя ўдзельнікі, то бок мы гаворым пра зараз пра актуальны склад, і ўвогуле як паставіліся да таго матэрыялу, які ўжо існаваў? Увогуле мы з Алесем пазнаёміліся ў годзе недзе 2005 праз інтэрнэт. На адным з форумаў я бачу, што нехта з даменным BY і поштай шукае гурт Mother Love Bone. Гэта такі амерыканскі гурт, якога даўно няма, але вельмі класны. І вось пачалі перапісвацца з гэтым хлопцам. Гэта Зміцер мне напісаў, вось у мяне ёсць тут нейкія кліпы. Ну, так і пачалося, і пачаў нейкія першыя канцэрты рэлікту рабіць. Так, дарэчы, Зміцер, гэта быў, ён зрабіў нам першы канцэрт, гэта быў у графіці, канцэрт з гуртом Портмане у 2005 годзе. Так, там вось гэтая варсоба, ўсё там. Там так класна, спецыфічна было, пасля канцэрту 2 дні гудзелі. Ну, пасля першага гуляй канцэрту вёска, это нормальна. Гуляй вёска, выехала ў сталіцу, Адразу намаляваўся нейкі спонсор гурта, які хацеў укласці грошы з ім вось гэтыя 2 дні тусілі. Не, нармальна, ён уклаў грошы. Як мінімум у гэтыя 2 дні вашай афтэпаці ён уклаў грошы, я разумею. Так, ён там на півчагу нам проста за мой кошт. Віталік, а ты? Проста гурт, я шукаў гітарыста, а я шукаў гурт. Саша напісаў мне, пэўна, у ICQ. Калі хто ведае зараз, што гэта такое, ну вось, напісаў мне ў Аську. Гэта як Viber, толькі без тэлефона. Ці Telegram. Ну. Ай, да ладна. Дарэчы, менавіта так. Вось, ну і так неяк пачалі граць. Ну там, Вова, ты нешта прыгадаў. Вова, так, давай. Шчыра кажучы, ёсць яшчэ, давайте, гэта будзе 2 версіі на выбар. Аднойчы мы ладзілі кватэрнік, пачалі граць, і мы зразумелі, што на сцэне зараз не хапае гітарыста. Мы запыталі у гледачоў, хто можа зайграць нашай партыі? І Віталь падышоў і адразу пачаў граць на нашу музыку. Вось такая гісторія, гэта так. Ну так, гэта была пастаноўка, зразумела. Блін, навігады ты сказаў. Тут ці ёсць тут нехта, хто прысутнічаў на гэтым кватэрніку? Ёсць, вось як мінімум адзін чалавек, так, на гэтым вашым кватэрніку.
ці ёсць у вас нейкая еднасць па ўспрыняцці ўсёй творчасці гурта, ўсё ж вы рэлікт, і 5 альбомаў мы сёння налічылі, вось якія мінулых, так, якія ж вось выдадзены. Які з іх, хто з вас лічыць лепшым, цікавым, блізкім? Я думаю, што для мяне гэта альбом «Лекавай травы» плюс «Куфар». Чаму? Таму што матэрыял для «Куфара», ён быў запісаны падчас адной рэкард-сесіі ў Вольштыне. То бок мы селі, і колькі там 14 песен з перапугу запісалі за 4 дні. Вось насамрэч там яны ўсе класныя. З гэтым пагаджуся, да, да. Так. Я думаю, гледачу нашай студыі таксама. Што думаеце? Але падаецца, напэўна, «Лекавыя травы». Мы, дарэчы, запыталіся таксама ў сваіх соцсетках, у соцсетках праграмы «Белсат Мюзік Лайф», які ж з альбомаў нашы гледачы, прыхільнікі нашай праграмы, лічаць найлепшым. З вялікім проста адрывам перамог альбом «Лекавыя травы». Не ведаю, ці пагодзіцеся вы з гэтым зараз. Можна як-небудзь выказаць сваё меркаванне. Вось, таму прапаную зараз выканаць наступную кампазіцію акурат з гэтага альбому. Окей, і зараз і прагучыць песня «Лекавыя травы». Thank you.
хлопцы, падсумоўваючы вынікі 2018 года, вы на сваёй старонцы прыгадалі 8 галоўных момантаў у жыцці гурта. А які, в прынцыпе, лічыце самым галоўным у мінулым годзе? Ну, акрамя таго, што ў вас з'явіліся дзеткі. Ну, я лічу, напэўна, гэта ж тое, што мы нарэшце сачынілі новы альбом. Гэта самая прыемная і галоўная падзея. І давайце ей разам парадуемся. Я вам абяцаю, што гэта будзе проста, як кажуць зараз, пушка, бомба і ўсё такое. Зацікавіла таксама, што ў мінулым годзе вы выпусцілі свой уласны гатунак рэліктавай гарбаты, рэліктавы лес. Нет. Як вы сталі адмыслоўцамі ў гэтай тэме? Нечакана. Лекавыя травы, добры альбом, людзям падабаецца, і там неяк прайшоў год ці два, мы ўжо там усе дыскі распрадалі, і да падтрымкі, скажам так, другога выдання мы вырашылі яшчэ далучыць да гэтага смак. Ось, дарэчы, гарбата вельмі добрая была, бо ўжо яе няма. Всё, яна разышлася па людзях, усім падабаецца, усім. Ось вельмі добры смак і водар. Не ведаю, ці будзем рабіць яшчэ адзін тыраж. Але адна ўсё ж засталася. Вось яна ўнікальная, адзіная, апошняя. Мы вырашылі яе разыграць сярод і вас, і, ў прынцыпе, гледачоў нашай праграмы на YouTube. Ёсць рэліктавы лес у выглядзе гарбаты. А мы вырашылі прыдумаць кактэйль. Ён можа быць алкагольным, можа быць безалкагольным, але калі рэцэпт гэтага кактэйлю вось упадабае гурт «Рэлікт», мы падорым гэтаму шчасліваму чалавеку гэту вось апошнюю рэліктавую гарбату. Што трэба зрабіць? Свой рэцэпт пакідайце, калі ласка, у каментах да гэтай праграмы на YouTube. Дзякуй, хлопцы! Дзякуй гледачам. Далучайцеся да гэтага конкурсу. Всім нашым гледачам нагадаю, што глядзець праграму «Белсат Мюзік Лайф» можна што суботу на тэлеканале «Белсат» і на YouTube-канале «Белсат Музыка». Да сустрэч! Thank you.
У мінулым выданні Белсат Music Live Premium мы абяцалі фірмовую цюшотку гурта таму, хто прыдумае найбольш удалую назву для інстаграма Александра Ільіна, якога пакуль няма ў соцсетках. Саша найбольш спадабаўся варыянт, які прапанавала Дыяна Кузьмінкова. Яна атрымае прыз і, быць можа, менавіта гэты варыянт абярэ Саша, калі сапраўды наважыцца абазначыць сябе ў соцсетках. Падпісвайцеся на наш канал Белсат Музыка, каментуйце ды удзельнічайце ў розыгрышах.